Расійска-украінскі канфлікт. Дзякуючы пасярэдніцтву ў перамовах паміж двумя бакамі, Мінск у свой час наладзіў добрыя дачыненні з краінамі захаду. Была ад гэтага і эканамічная выгада. І накіроўвалася яна не толькі дзяржаве, але асабіста ў кішэню бізнэсоўцу, набліжанаму да Александра Лукашэнкі. Хто і як здымае вяршкі з палітычных рашэнняў паміж Кіевам, Масквой і Менскам. Гэтай перадачы давайте разбірацца. З вамі Вольга Ратмірова і Алесь Ярашевіч. І сёння ў нашым выданні супольнае расследаванне з легендарнай украінскай перадачай схемы. Высокодоходное посередничество. Мы работали с ДНР, ЛНР. Это преступление, однозначно. Хто і як у Беларусі зарабляе на палітычным пасярэдніцтве паміж Расіяй і Украінай. Кошелек Лукашенки ці Путіна. Які у вас відносини з Миколою Воробйом, білоруським олігархом? Ми дружимо. Як праз Беларусь фінансуецца прарасійская апазіцыя ва Ўкраіне. Новы палітычны скандал і эскалацыя напружанасці паміж Масквой і Кіевам. Украінскія ўлады памясцілі пад хатні арышт галоўнага прарасійскага палітыка Украіны Віктара Медведчука. Яго падазраюць у спробе крадзяжу нацыянальных рэсурсаў у захопленым расейцамі Крыме, перадачы расійскім спецслужбам звестак, якія змяшчаюць дзяржаўную таямніцу, а таксама ва антыукраінскай дзейнасці. Рашэнні відавочна палітычныя і выбарачныя, скіраваныя толькі на адно – зачысціць палітычнае поле ад тых сілаў, якія выступаюць за мірнае развязанне крызісу на паўднёвым усходзе Украіны, у Донбасе і за добрасуседскія дачыненні з Расіяй. Арыштаваны Віктар Медведчук не проста палітычны партнёр Крамля. Ён называе сябе сябрам кіраўніка Расіі і ягоным кумам. Владимир Путин і жонка тагачаснага расійскага прэзідэнта Дмітрыя Медведева разам хрысцілі дачку Медведчука Дар'ю. У 2009 годзе Путин написал хвалебное эссе про Медведчука в часописе «Главред». Я познакомился с ним, когда он был руководителем администрации президента Кучмы. Основной его партнер был тогда, и сейчас у них очень добрые отношения, Дмитрий Анатольевич Медведев, поскольку Медведев возглавлял администрацию президента России. Сёлета Медведчук увайшоў у спіс найбагацейшых людзей Украіны, складзены часопісам Forbes. Украінскія СМІ пишут, что свои финансовые активы Медведчук укладаў у нарошчванне палітычнага ўплыву сваёй прарасійскай партыі «Апозіцыйная платформа за жыццё». Активи, як правило, оформлялися на ягоних поплічників або жонку. Особливості бізнесу Віктора Медведчука полягають у тому, що весь свій бізнес він записує на свою дружину, телеведучу Оксану Марченко. Це цілі великі напрямки і сектори економіки, зокрема у Росії, це нафтовий і нафтопереробний бізнес, про що ми робили розслідування з 2018 року. За оцінками журнала Forbes, його статки оцінюють у $620 мільйонів. Як виявило наше розслідування, супольно з українською програмою «Схема» узбагачатися на нафтовому бізнесі. У обиход українських санкцій Медведчуку допомагали і у Білорусі. У медіях ужо паведамлялі пра магчымыя дзелавыя сувязі Медведчука з набліжаным да беларускіх уладаў бізнесоўцам Мікалаем Воробьём. Але наше міжнароднае расследаванне дазволіла высветліць, што сувязі гэтыя глыбейшыя і пакрываюцца вышэй, чым нам уяўлялася дагэтуль. Першапачаткова на нас выйшлі нашыя украінскія калегі з праграмы «Схемы» і папрасілі дапамагчы з інфармацыяй пра Мікалая Воробья. У ходзе перапіскі размоваў мы вырашылі рабіць супольны матэрыял. 2019 год. Ва Украіне ідуць электаральныя баталіі. Спярша прэзідэнцкая, потым парламенцкая. На гэтым фоне галоўны прарасійскі палітык сустракаецца ў Маскве з Дмітрыем Медведевым, а ў Сочы адначасова з Владимиром Путиным і Александром Лукашенком. Апрача таго, ажно 2 разы кум Пуціна сустракаецца асобна з Лукашенком у Менску. Фармальна ён прыязджаў у Беларусь на паседжанне кантактнай групы па урэгуляванні канфлікту на Донбасе. Але украінскі пасол у Беларусі Ігор Кізім казаў, што не бачыў яго там. Мяне таксама гэта здзіўляе і выклікае пытанне. Асабліва тое, што ён прадстаўляецца як удзельнік трохбаковай кантактавай групы. Хоць я ў Менску ўжо года паўтары не бачу яго на паседжаннях групы. Можа, ён, вядома, сустракаецца з удзельнікамі групы, але на маё асабістае меркаванне так называцца не зусім карэктна. Ігор Кізім выказаў меркаванне, што на сустрэчах Медведчука з Лукашэнкам маглі абмяркоўвацца пытанні бізнесу. Вясной таго ж 2019 году, пасля ўсіх згаданых сустрэчаў, Воробей набывае украінскі участак трубаправоду, які перапампоўвае нафтапрадукты з Расіі праз Беларусь ва Украіну і далей на еўразвяз. В Украине тоже в бизнес-кругах, в политических кругах понимают, что Николай Николаевич тоже бы такое решение, наверное, не принял о присоединении к этому проекту без благословения со стороны президента.
Раней трубаправод належаў расійскай транснафце, але за 3 гады да таго, як яе набыў Варабей, трубу купіла малавядомая швейцарская кампанія International Trading Partners з бенефіцыярам Анатолем Шэферам. Украінскія адмыслоўцы мяркуюць, што нікому невядомы Шэфер быў толькі номінальным уласнікам. Я не встречал людей, которые бы знали его в деловых кругах, то есть вообще неизвестный никому персонаж. Ну а как бы молва начала связывать это приобретение и начало активной работы в 2016 году этой магистрали с именем пророссийского политика Виктора Медведчука. Пасля куплі трубы Мікалай Варабей у інтэрв'ю парталу Тутбай заяўляў, што будзе пастаўляць па ёй ва ўкраіну беларускія нафтапрадукты. Але па факце па ёй у асноўным ішлі пастаўкі дызельнага паліва з Расіі на адрас кампаніі Векслер Груп, якую звязваюць з Медведчуком. У пастаўках расійскага паліва ва ўкраіну быў задзейнічаны і Мікалай Варабей. У мінулым годзе ягоная мінская кампанія «Белкастранс» увозіла ва ўкраіну дызельнае паліва пераважна расійскага паходжання. А ў некаторых выпадках нават пазначаны вытворца дызпаліва. Гэта расійская башнафта, якая знаходзіцца пад украінскімі санкцыямі з 2016 года. Атрымальнікамі ж тавару былі кампаніі, звязаныя з Медведчуком, Анвітрейд і Глузка Украіна. Іншымі словамі, Варабей выступаў пасярэднікам для таго, каб пастаўляць лідару прарасійскага палітычнага крыла ва ўкраіне паліва ад забароненых у гэтай краіне расійскіх кампаній. Ну, к сожалению, у нас так. У нас обходят эти санкции. Резюме: санкции в Украине плохо работают. Яшчэ адну хітрую схему Варабей і Медведчук ажыццяўлялі праз Эстонію. У жонкі кума Пуціна Аксаны Марчанкі быў нафтаперапрацоўчы завод у Растоўскай вобласці ў горадзе Новошахтинск. Як выявіла наше расследаванне, нафтапрадукты з гэтага заводу паступалі ва ўкраіну праз эстонскую кампанію «Энтимарин», у прыватнасці дарожны бітум. Яшчэ адна эстонская фірма «Энтибункеринг» увозіла ў Еўропу лёгкія дыстыляты з Новошахтинскага заводу нафтапрадуктаў цягам 2018-2020 гадоў. На пачатку гэтага года Украіна наклала на гэты завод санкцыі за пастаўкі паліва данецкім і луганскім сепаратыстам. Мы работали с ДНР, ЛНР. Это преступление однозначно. Ну, сказано, не работаем. Или мы признаем всю эту историю, или мы украинское независимое государство. Эстонская кампанія, праз якую новошахтинскія нафтапрадукты паступалі ва ўкраіну і Еўропу, падкантрольныя тамтэйшаму бізнесоўцу Алексею Шульцу. А ён, у сваю чаргу, даўні партнёр Вараб'я. Актывамі Вараб'я і Шульца ў Маскве кіруе адзін і той жа чалавек – Алексей Лысянкоў. Ён дырэктар вараб'ёўскага Белкастрансу ў Маскве і адначасова фірмы «Юларус», якая падкантрольная Шульцу. А таксама Лысянкоў мае долі ў абедзвюх гэтых кампаніях. Прибалтийские, в принципе, компании давно оказывают такую услугу, как европейского посредника в поставках близких по расстоянию. Таксама пры дапамозе Вараб'я украінская прарасійская партыя нарошчвала і палітычны ўплыў ва ўкраіне. За апошнія 3 гады паплечнік Медведчука Тарас Козак скупіў ва ўкраіне ажно 3 тэлевізійныя каналы: 112 Украіна, News One і ЗІК. Сделкі па 2 з іх афармляліся праз Абсалют банк, які належыць Вараб'ю. Як выявіла наше супольнае расследаванне з праграмай схемы, сёлета Тарас Козак лётаў на прыватным бізнес-джеце разам з менеджерамі Вараб'я Аллай Пінчук і Александром Храмцовым з Киева ў Менск і назад. Сам самолет стоит около 50 миллионов долларов. Перелет на подобное расстояние стоит в среднем около 20 тысяч евро. Но если это не чартер, который они арендовали, а именно частный самолет, который им предоставили для того, чтобы они полетели, то, соответственно, они могли ничего и не платить. Апрача таго, кум Пуціна і ягона жонка захоўваюць у Беларусі істотныя сродкі. На іхнія імёны адкрытыя рахункі ў Абсалют банку. Медведчук там трымае 48 тысяч еўраў, а ягона жонка 108 тысяч еўраў. Апрача таго, на Аксану Марчанку адкрыты даверчы траставы рахунак у расійскіх рублях на суму эквівалентную 10 мільёнам долараў, а таксама даверчы траставы рахунак на 2 мільёны еўраў. Для Медведчука ж Абсалют банк таксама трымае акцыі газпромаўскай дачкі ў Вялікай Брытаніі. Ад гэтага ж банку ў верасні 2019 года Медведчук атрымаў ганарар на суму больш за 90 тысяч долараў. Чаму ж кум Пуціна праварочвае свае ключавыя здзелкі праз Беларусь? У 2019 годзе, калі гэтая супраца актывізавалася, новаабраны прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі распачаў ціск на прадстаўнікоў рускага свету ва Ўкраіне. Партія пана Медведчука, там ще є великі питання, чи це його партія, чи там це тимчасове об'єднання, і хто вони такі,
Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партій, звідки гроші на фінансування каналів. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримають. І це дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться. Сёлета украінскія ўлады спынілі вяшчанне каналу, які належаць медведчукоўскаму паплечніку Тарасу Козаку. Афіцыйная прычына – падазрэнне, што яны фінансуюцца з продажу вугля з непадкантрольных Кіеву тэрыторый Донбасу. Медведчук, як ужо гаварылася, пад хатнім арыштам па падазрэнні ў дзяржаўнай здрадзе і крадзяжы прыродных рэсурсаў з Крыму, а трубаправод, набыты Вараб'ём, арыштаваны праз украінскі суд і перададзены дзяржаўнай Укртранснафце. Што праўда, гэта далёка не адзіная дзялянка, з якой расійскія і беларускія ўлады дазваляюць карміцца гэтаму бізнэсоўцу. Варабей – адзіны прыватнік, якому дазволена экспартаваць нафтапрадукты, вырабленыя з расійскай нафты на мазырскім і наваполацкім нафтаперапрацоўчых заводах. У мінулым годзе ён стаў таксама адным з заснавальнікаў кампаніі «Новая нафтавая кампанія», якая таксама разам з беларускай нафтавай кампаніяй займаецца экспартам нафтапрадуктаў. Справа ў тым, што рашэнне было прынята для таго, каб стварыць нейкую канкурэнцыю, падвысіць эфектыўнасць экспарту нафтапрадуктаў. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Пасля шэрагу сустрэчаў Лукашэнкі з Медведчуком Мікалай Варабей атрымаў кантроль над пастаўкамі расійскіх нафтапрадуктаў праз Беларусь у інтарэсах кума Пуціна. Прычым некаторыя грузы ішлі ў абыход украінскіх санкцый. Што праўда, зараз Кіеў забраў асноўны актыў Вараб'я ва ўкраіне. Але гэта далёка не адзіная дзялянка, выдзеленая гэтаму беларускаму бізнэсоўцу. Праз пару гадоў пасля пачатку ваеннага канфлікту на Донбасе Беларусь пачынае актыўна нарошчваць пастаўкі вугля ва ўкраіну, увайшоўшы ў 2019 годзе ў тройку лідэраў. Тады было адгружана больш за 2,5 мільёнаў тонн, хаця яшчэ ў 2014 годзе такіх паставак увогуле не было. І гэта пры тым, што ў Беларусі не здабываюць каменны вугаль, ва ўкраіну перапрадаецца расійскае цвёрдае паліва. Самой Беларуси много угля не надо, примерно 700-800 тысяч тонн в год. Соответственно, в сложившихся условиях, так сказать, ваши компании, я не знаю, государственные, часто, они пользуются благоприятной конъюнктурой, они зарабатывают деньги. Гульцы на рынку не выключалі, што разам з расійскім вуглем на украінскі рынок можа трапляць і паліва з акупаваных тэрыторый Донецкай і Луганскіх абласцей. З гэтай нагоды Служба бяспекі Украіны завяла некалькі крымінальных справаў, дзе фігуравалі і беларускія кампаніі-транзіцёры. Імпартаваны вугаль здабываецца на непадкантрольнай тэрыторыі Украіны і транзітам праз Расійскую Федэрацыю і Рэспубліку Беларусь увозіцца на тэрыторыю Украіны, а грашовыя сродкі ад пазначанай супрацьпраўнай дзейнасці накіроўваюцца на падтрыманне незаконных узброеных фармаванняў, якія дзеюць на ўсходзе Украіны. Напрыканцы таго ж 2019 года на вугальным рынку адбываецца своеасаблівы перадзел. Эксклюзіўнае права на транзіт расійскага вугля па Беларусі атрымлівае Вараб'ёўскі Белкастранс. Расійская чыгунка не ўзгадняла адпраўнікам вугля дакументы, калі экспедітарам была пазначана іншая кампанія. Гульцы на рынку кажуць, што гэтае распараджэнне было спушчана з Крамля. Кіраўнік Белкастранс Сергей Саковіч у каментары для выдання навіны.BY тлумачыў атрыманне манаполіі на транзіт расійскага вугля па Беларусі наступным чынам. Это чтобы упорядочить всю эту работу, чтобы он не шел хаотично, просто чтобы упорядочить, чтобы понимали, какие объемы. Очень много там всяких таких товарищей, которые там лишние объемы, которые никому, чтобы оно не стояло нигде, чтобы все не было скопления нигде. То есть чисто для того, чтобы это все рассредоточить и положить на полочки. Па сённяшні дзень Белкастранс застаецца адзіным экспедітарам расійскага вугля па Беларусі, паведамілі гульцы на рынку. Дзякуючы асаблівым умовам, кампанія выбілася ў лідары на лагістычным рынку. Па выручцы яна заняла 3-е месца сярод сотні самых паспяховых экспедітараў пасля СТА «Лагістык» і транспартна-экспедыцыйнае прадпрыемства беларускай чыгункі БТЛЦ. Годам раней яна займала 6-е месца. Если Николай Воробей имеет очень тесные связи с властями Беларуси, то для него никакой проблемы нет решить вопрос об, так сказать, эксклюзивном транзите угля из России на Украину. Никакой проблемы. Потому что, в принципе,
Он же может добиться того, что кому-то там вежливо посоветуют этим больше не заниматься. Ва Ўкраіне склалася аналагічная сітуацыя адносна перавозкі вугля. Там манаполію на транспарціроўку аддалі Белкастранс Украіна. Але ў адрозненне ад Беларусі мясцовыя экспедытары доўгі час спрабавалі адбіцца ад яе паслугаў. Некаторы час украінскі рынок быў у ступары. Белкастранс Украіна не мела дамовы з украінскай чыгункай. Зараз, як паказаў аналіз падатковай справаздачнасці, вялікая частка фінансавых выдаткаў Белкастранс Украіна прыпадае на аплату паслуг менавіта украінскай чыгункі, а асноўнымі плацельшчыкамі на карысць экспедытара сталі буйныя прамысловыя прадпрыемствы падкантрольныя мясцовым алігархам. То бок Белкастранс Украіна заняла істотную нішу на рынку лагістики. За об'ємом це найбільший транзитер, за інформацією від наших компаній, хто займається транзитом вугілля, транзитом та імпортом вугілля. Тобто, крім неї, ніхто не може отримати дозвіл на транспортування вугілля залізниці. Галоўным бенефіцыярам Белкастранс Украіны з'яўляецца Мікалай Варабей. Спачатку мы думалі, што гэта сам беларускі бізнесовец, але, як высветлілася, гэта ягоны сын. Аказваецца, у Вараб'я старэйшага ёсць дзеці ад першага шлюбу ва Ўкраіне. Під час розслідування нам вдалося встановити, що у Миколи Вороб'я, білоруського бізнесмена, є родина від першого шлюбу, двоє синів, їх звати Сергій та Микола. У нього є тут перша дружина, вона мешкає в Києві, Тетяна Терехова, яка є вчителькою в одній із середніх шкіл столиці. Белкастранс Украіна згуляла цікаву роль яшчэ ў адной гісторыі бітумнай. У мінулым годзе украінскі прэзідэнт Уладзімір Зелensky распачаў маштабны праект па рамонце і будаўніцтве дарог, з-за чаго спажыванне бітуму ва Ўкраіне значна вырасла. Паколькі украінскія вытворцы не ў стане цалкам задаволіць унутраны попыт, то на падмогу прыйшлі беларускія заводы. Это основной наш, скажем, битумный донор. На сейчас приходится порядка 70% поставок. Из Беларуси это Мозырский НПЗ, Нафтан, Новополоцкий НПЗ и нефтебитумный завод Николая Воробья. Дзякуючы дзяржаўнай замове беларускія прадпрыемствы ў 2 разы нарасцілі пастаўкі бітума ва Ўкраіну, у тым ліку Вараб'ёўскі нафтабітумны завод. З чэрвеня мінулага году пастаўкі прадукцыі з гэтага завода ішлі не толькі наўпрост, але ў тым ліку і праз Белкастранс Украіна. Прычым, кампанія завозіла тавар па коштах, што былі ў сярэднім прыкладна на $50 вышэй, чым у астатніх дастаўцаў. Праўда, Вараб'ёўскі бітум лічыцца і лепшым па якасці. Я скажу, сейчас во время бума строительного и большого спроса на битум ценообразование у нас нелогично, и каждая компания, которая занимается поставками, желает заработать, выжать из этого проекта максимум. Яшчэ адзін буйны беларускі праект з удзелам Вараб'я – будаўніцтва лагістычнага комплекса Брэмена-Орша. Партнёрамі па гэтым бізнесе з'яўляюцца Александр Зайцаў і Алексей Алексін. Пад будаўніцтва лагістычнага хаба Александр Лукашенко стварыў фактычна падатковы афшор на мяжы з Расіяй. Менавіта праз блізасць да ўладаў Варабей адзіны з усёй тройцы бізнесовец, які трапіў пад персанальныя санкцыі еўразвязу. Але ён знайшоў выйсце, перапісаў актывы на сваіх менеджераў. Ён перапісаў якраз свой базавы актыў «Чырвоны бор», на які завязаны ўсе астатнія. То бок на «Чырвоны бор» запісана кампанія «Інтэрсервіс», буйны нафтатрейдер, а на «Інтэрсервіс» запісаны і «Абсалют-банк», і новая нафтавая кампанія, і нафтабітумны завод. То бок гэта зроблена, безумоўна, дзеля таго, каб выйсці з-пад заходніх санкцыяў. Новы саўласнік «Чырвонага бору» дырэктар «Інтэрсервісу» Алеся Беражная аперацыю па перапісванні актыву пракаментавала лаконично. Так сложились обстоятельства. И что за обстоятельства такие? Вы у меня сейчас интервью хотите взять? Прошлое у вас просто. Ну, я не готова об этом с вами разговаривать по телефону сейчас. Пакуль не заўважна, што еўрапейскія санкцыі неяк адбіліся на бізнесе Вараб'я. Наадварот, выглядае на тое, што ён спакойна вядзе свае справы. Перад вялікімі травеньскімі выходнымі мы заспелі Вараб'я ў менскім аэрапорце. У той дзень з Анапы прыляцеў бізнес-джет Гольфстрим G450. Цягам апошняга году гэты самалёт рэгулярна курсіруе паміж Менскам, Масквой і Кіевам. А таксама Эстоніяй, дзе працуе партнёр Вараб'я Чулец, і Швейцарыяй, дзе жыве жонка Вараб'я. З аэрапорта Мікалай Варабей паехаў у кірунку Віцебшчыны. У Верхнядзвінскім раёне знаходзіцца турыстычны комплекс «Чырвоны бор», што належыць бізнесоўцу. Недалёка ад яго ў вёсцы Лешня сядзіба Вараб'я. Вёска ў Віцебскай вобласці. За маёй спіной знаходзіцца маёнтак Мікалая Вараб'я агульнай плошчай 900 квадратных метраў. У красавіку 2019 года ён набыў тут 2 дамы за $4 мільёны. Ёсць у сямейства маёмасці ў Новополацку і ў Менску. У сталіцы на жонку Вараб'я Тамару запісаная 4-пакаёвая кватэра недалёка ад парка Перамогі.
Яна ацэньваецца ад 300 тысяч долараў. А дачка Кацярыны валодае трохпакаёвай кватэрай на праспекце Машэрава. Яна ацэньваецца ад 180 тысяч долараў. Мы спрабавалі пагаварыць з Мікалаем Вараб'ём, хадзілі да яго на офіс, званілі і пісалі ягонай памочніцы, накіравалі запыты ў ягоныя кампаніі. Але бізнесовец не ідзе на контакт. А вось Віктора Медведчука атрымалася спытаць пра ягоныя стасункі з Мікалаем Вараб'ём. Які у вас відносини з Миколою Воробйом, білоруським олігархом? Мы дружим. Є у вас спільні бізнес-інтереси? Нет, нету. Итак, что мы высветлили по выніках нашага расследавання? Мікалай Варабей атрымаў манаполію на перавозкі расійскага вугля па Беларусі і па Украіне. Апрача таго, гэты бізнесовец адзіны беларускі прыватнік, якому дазволена экспартаваць расійскія нафтапрадукты. Гэтыя дзялянкі ён атрымаў пры дапамозе расійскага і беларускага кіраўніцтва, і ён працягвае імі карыстацца. У тым ліку для экспарту ў еўразвяз, незважаючы на санкцыі, якімі Брюссель абклаў яго ў якасці кашалька Александра Лукашэнкі. Каб не пропустить новое расследование телеканалу Белсат, подписывайтесь на наш YouTube-канал, а таксама долучайтесь до группы в социальных сетках. С вами были Ольга Ратмирова и Олеся Ярошевич. До сустрэчы!